Амаль ноч. На небе свяціліся зоркі. Дзьмуў лагодны ветрык. Навокал запанавала цішыня, але не зусім. Малыя сліняці паволі валачыліся па дарозе з паніклай галавой. Нарэшце стаў углядацца ў зоркі. Як же мне хацелася стаць адной з іх. Яны ж такія цудоўныя, яскрава свецяць і з вышыні глядзяць на ўсё. Хопіць ужо стагнаць, спаць перашкаджаеш. Яшчэ гаспадыню абудзеш. Бач ты, што яму ў галаву прыйшло. Зоркай захацелася стаць. Гэта ты перастань хныкаць. Маю права марыць, аб чым мне зажадаецца. Што табе да гэтага? Зорка, зорка, гэта я, як зорка. Раніцай пабачыш, калі сонейка асвяціць мае пёры. Вось гэта будзе нешта. Моя гаспадыня ніколі за мной не развітваецца. Яна з віду брыдкая і настолькі бедная, што вымушана зачыняць свой твар рукамі і гаварыць не можа, бо заікаецца. Таму я гавару за нас абодвух. Ты не гаворыш, а ўвогуле рыпеш увесь час. І ніякога параўнання з сапраўднай зоркай у цябе няма. Няма параўнання з сапраўднай зоркай. Раніцай пабачыш. Так, раніцай пабачу, але цікава што. Але ўжо час спаць. Дабранач. Дабранач. Папугай нешта неахвоча прамармытаў у сліняці. Усё вакол паснула, але на самой справе не ўсё. На небе пачаўся такі рух, якога яшчэ ніхто ніколі не бачыў. Цэлыя чарады анёлаў з'яўляліся над зямлёй, і ўсе яны далей ляцелі ў адным накірунку. Да незвычайных яслей у Віфлееме. Гэта была незвычайная ночка, бо падчас яе нарадзіўся Месія. На яслямі з'явілася новая зорка. Яна свяціла цудоўным бляскам. Усё вакол застыла ў незвычайнай таямнічасці. Так мінула некалькі гадзін. І нарэшце падышоў світанак. Гаспадыня, яшчэ вельмі рана. Паспім яшчэ крыху. І гэта будзе на карысць нам абодвум. Гэта будзе на карысць нам абодвум? Твоя гаспадыня ўжо ўстала, а ты, Лянота, хочаш яшчэ спаць. Што ты такога кажаш? Я не Лянота. Я так казала, толькі дбаючы аб маёй гаспадыні. А зараз адвярніся, і я павінна задбаць мае пёры, а потым пабачым, якая я прыгожая. Сама адвярніся, маеш троху каляровых пёраў і ўжо ўяўляеш сабе зоркай? Ты ніколі не станеш зоркай. Што гэта? Што гэта можа быць? Паспяшайма. Можа, сядзем на асла і пабачым, дзе гэтыя званы. Твою гаспадыню я падвязу, але без цябе. Бачу, што яна стамілася, а ты толькі рыпеш увесь час. Добра, добра, але не занадта разумнічай. Званы ўжо грамчэй звяняць. Вітаю вас у моем королевстве. Вітаем вас таксама, кароль. Адкажыце мне, вы таксама вырашылі шукаць месію. Ягоная зорка сёння засвяцілася ў небе. Зорка? Я сам хочу быць самай вялікай і прыгожай зоркай. Ці ты, дастойны кароль, ведаеш, як гэта зрабіць? Дастойным каралём можа быць толькі месія.
а я хочу стать его покорным слугой. Покорным слугой, может быть, ну толькі гэта асёл. Але не ты, багаты, бедны і мудрый король. Табе быць толькі гаспадаром. Дорогий осел, может, ты жадаешь служить мне? Я хочу на тебе доехать до Вифлеему, бо там народился Мессия. Конечно, мой король, сядай на меня, и мы с тобой поедем до Вифлеема. Калі надышла ночка, то ўсе затрымаліся на начлег. Але ніхто хутка заснуць не мог. Кожны глядзеў у неба, у незвычайную зорку. Кароль разважаў над тым, што ён скажа Месіі, думаў аб тым, як яму выказаць всю сваю любоў і жаданне яму служыць. Гаспадыня папугая у глыбіні сэрца адчувала, што Месія можа яе аздаравіць і вярнуць ёй шчасце. А попугай думал, ці Месія ацэніць яе прыгожасць. Асёл таксама не думаў аб Месіі. Ён думаў, што стаў віфлеемскай зоркай. Але калі так думаў, то яму зрабілася смутна. Таму што ён і надалей так і заставаўся аслом. Так у думках мінуў час. І ўрэшце усе паснулі. А ранкам... Где мой бедный хвостик? Где мои чудовные крылышки? Усё на место. Добра. Что здарилось? Перестань кричать, тебе ж никто не кранул. Крану, не крану. Это уже не важно, бо саме час подниматься. Попугаем правда. Треба ісці ў дорогу, до Вифлеему яшчэ далёка. А летом нехто стоїть і на нас глядіть. Ну і ну, але ж і маскарад. Дурний осел з ніби королем. Ты гляди за тым, что кажешь, юнак. Осел зусім не дурны, и ён мой сябар. А король самый сапраўдны на свете. И выкинь свою папиросы, коли размаўляешь с нами. Курить сапраўды неразумно. Заткнися, попугай. Я так само могу, як ти, репеть. Слухай, я зараз буду королем. Не здексуйся за нашого короля, Бо что? Есть жадание побиться и спознать моц моих кулаков. Молчи, юнак. Я сапраўдны король, и мое имя Каспар. Але не гэтае важнае. Важнае тое, што мы усе идем до Мессии. Ён сапраўдны мир и любовь. Ходи с нами. Ходи. Было б что, мне не потребна мессия. Я сам себе уже дам раду. Шкада, але табе выбирать, як жить и что рабіць. Мессия никого не стесняе, як каб яго любили. Калі дадумаешь, долучайся. Пошли. І так яны вандравалі до самага вечара. Вечарам король глядзеў на зоркі і думаў аб Месіі. Гаспадыня папугая аб цудзе. Папугай аб тым, як лепей паказаць сваю прыгажосць дзіцяці. А асёл, як звычайна думаў аб тым, як стаць зоркай на небе, а найлепей той самай вялікай, зоркай Месіі. А юнак сидел один. Ему было смутно, а вифлеемская зорка захотела ему просто ў вочы. Нарэшце ў ім нешта абудзілася. Ён кратка выцяў слязу, якая была па ягоных шчаках, і
пайшоў за зоркай, бо і яму захацелася сустрэць месію. Бо ў глыбіні сэрца ён ужо ведаў, што месія патрэбна і яму. І прытым вельмі, бо да гэтага часу ён не спазнаў, што такое сапраўднае шчасце. Ішоў ён цэлую ночку. Нарэшце на золку Уставайте, уставайте, а то мы заспаліся, а нам трэба ісці ў дарогу. Глядзіце. А я могу идти разом с вами? О-о-о! Дай-ка поразважать. Нет. Перестань, ты меня вчора сябрам называла. Хоць мы троху і сварыліся. Вось і з ім пасябруеш. Месіі гэта вельмі спадабаецца. Так, осел, за тобой правда. Выбач мяне, юнак. Я так сам прошу прощения за мои слова и за папирос. Я хочу мець сяброў. А я іх ужо маю. Пайшлі. Пайшли. Наши вандроўнікі прыйшлі пад вечар да касцёла святого Антонія ў Віцебску. Пачулі музыку. Гэта дзеці рыхтавалі танцы на спатканне з Езусам, бо яны таксама вырашылі ісці ў Віфлеем. Мелі добрых праваднікоў. Пасля поўдня да іх касцёла дабраліся Мельхіор і Бальтазар. Калі нашы вандроўнікі сустрэліся з імі, то было шмат радасці і супольных планаў на далейшую вандроўку. Зорка сваціла і ўсіх вяла да Віфлеему. Вітаю вас, пілігрими, з усіх кутків світу. Єзу чекає вас. Ми хочемо поклонитися Месії, подарити йому свій гонор і дари. Месія дякує вам за ваші дари і любов. А ты, попугай, подойди ближе со своей господыней. Господыня, отчини дверь. Господиня, ты такая пригожая. Я так рада, что Езус тебе оздоровил. Дякую тобі, Єзу. Зараз і я такая пригожая, як і мой попугай. І могу добре говорити, бо перестала заикаться. Дети, подойдите ближе. А вы откуль? Ми Ісусу вдячні, що Він нас любить і прийшов на землю. Ми будемо любити Бога і інших людей і хотим для Ісуса станцевать. Ну, танцуйте. Хата на помосте, у Маруси, хата на помосте. Приехали приказать в гости, приехали приказать в гости. Ой, то что ли, зелька достать?
со мною на річку стане. Перший каже, я Марусю люблю. Перший каже, я Марусю люблю. Другий каже, я Марусю возьму. Другий каже, я Марусю возьму. Третій каже, зеленька достану. Третій каже, зеленька достану. Я з Марусі на рушничку стану. Я з Марусі на рушничку стану. Есть у меня три кони на стайні. Один коник, як лебедь беленький. Другий коник, як голубь сиренький. Третій коник, як ворон чорненький. Белым конем поле перееду. Синим конем за мороза еду. Черным конем зеленька достану. А с Марусей на рушничку стану. Тады ослиняйте стал над жлобком и своим теплым дыханием согревал Иисуса. И уже больше не хотел быть зоркой на небе. Зорки были так далеко, а он был так близко Мессии. И он был самым счастливым ослом на свете. І пам'ятайте, що абсолютно кожен, навіть самий великий осел може бути близько Єсуса і може бути самим щасливим на світі. Треба тільки одного. Треба любити Бога і любити людей. А тепер ми усі разом хочемо заспівати Єсусу.